спыніць унутраныя рэпрэсіі і дапамогу Расіі ў нападзе на Украіну. Да гэтага захад спрабуе змусіць беларускія ўлады пры дапамозе эканамічнага ціску, і з гэтай мэтай 2 гады таму Еўразвяз увёў санкцыі супраць беларускай драўніны. Год таму мы спраўджвалі, ці абмежаванні працуюць, і выявілі, што беларуская драўніна ўсцяж пастаўляецца ў Еўразвяз пад выглядам кіргізскай і казахстанскай, хаця і далёка не ў тых аб'ёмах, як да санкцый. Усе нашы фігуранты сцвярджалі, што лес везецца ў Цэнтральную Азію для перапрацоўкі і затым паступае ў Еўропу. Пасля таго нашага расследавання, зробленага супольна з літоўскімі і польскімі партнёрамі, Еўразвяз узмацніў мытны кантроль, правёў перамовы з цэнтральна-азіяцкімі краінамі і часткова схему прыкрылі. Напрыклад, імпорт драўніны нібыта з Кыргызстану абваліўся амаль удвая, а літоўцы спынілі яго практычна зусім. І вось прайшоў яшчэ год, і мы зноў пацікавіліся, ці не з'явіўся за гэты час новы спосаб, як абыходзіць абмежаванне Еўразвязу. Што вы думаеце? З'явіўся. І прычым настолькі прымітыўна, што на пачатку мы самі не маглі паверыць, што з дапамогай вось гэтага можна падманваць еўрапейцаў. З вами беларускі расследавальніцкі цэнтр, я Станіслав Вашкевіч. Мы пачынаем. Як падсанкцыйная драўніна трапляе ў Польшу пад выглядам казахстанскай? Вот это однозначно подделка. Грубая подделка. І як потым праз фірмы прокладкі яна перапрадаецца ў іншыя краіны Еўразвязу? Я вас не спрашиваю. Вы меня задаете или нет? Я не понимаю. Мы с вами друзья какие-то. Или вы, может, моя любовница? Дык вось, сёння гаворка пойдзе пра пастаўкі дрэва ў Еўропу, але ўжо не з Кыргызстану, як у нашым мінулым расследаванні, а з Казахстану. Хоць, як высветлілася, пастаўка, пра якую мы раскажам, часткова ажыццяўлялася толькі на паперы. І вось, уласна, і сама папера. Дакументы польскай кампаніі PL RBL на пастаўку палісаду з Казахстану ў Еўропу ў студзені 2023 года. Іх нам удалося атрымаць дзякуючы крыніцам на рынку лесапрадукцыі. Але перад тым, як дэталёва разабраць гэтыя дакументы і паказаць, што з імі не так, варта распавесці пра некаторыя базавыя рэчы, звязаныя з пастаўкамі дрэва на тэрыторыю Еўразвязу з Казахстану. Першае. У 2022 годзе Казахстан забараніў экспорт некаторых відаў драўніны за межу сваёй краіны, за межы Казахстану. Гэтая забарона дзейнічае і цяпер. Другое. Нягледзячы на гэтае абмежаванне, агульны імпорт драўніны пад кодам 44 з Казахстану ў Еўразвяз за 22 і 23 гады паказаў выбуховы рост да рэкордных амаль 126 мільёнаў еўро. І гэта пры тым, што да ўвядзення санкцыяў супраць беларускай драўніны Казахстан амаль не займаўся такімі пастаўкамі. Найбольшая іх частка ў Еўразвяз ішла праз Польшчу. Вось канкрэтныя лічбы. Імпорт у Польшу з Казахстану з 22 на 23 год вырас у 5 разоў да амаль 70 мільёнаў еўра. Імпорт у Латвію за гэты ж перыяд вырас у 3 разы да 11 мільёнаў. А ў Літву пасля нашага мінулага расследавання за 23 год пастаўкі з Казахстану наадварот зменшыліся амаль у 2 разы. Хаця плошча Казахстана большая за Беларусь у 13 разоў, лясоў Казахстан мае толькі ў 1,5 разу больш за Беларусь. Лясістасць гэтай краіны ўсяго 5%, і палова гэтых лясоў прыпадае на Саксаул. Таму Казахстану самому прыходзіцца імпартаваць шмат лесу, найбольш з Расіі і акурат з Беларусі. Адпаведна, па-першае, узнікае падазрэнне, ці не беларускі лес едзе насамрэч з Казахстану, і самае галоўнае, як ім удаецца праводзіць гэтыя пастаўкі цяпер усцяж, нягледзячы на тое, што пра схему верагоднага абыходу праз Цэнтральную Азію мы паведамілі яшчэ год таму, і Еўразвяз, як я сказаў на пачатку, учыніў пэўныя захады па супрацьдзеянні гэтаму. І так, глядзім. Перад вамі накладная за студзень 23 году аб пастаўцы палісаду паміж казахстанскай кампаніяй Nur Elektro і польскай кампаніяй PL RBL. Прадукцыя праходзіла пад міжнародным кодам 4421, і на вываз такой прадукцыі ў Еўропу няма забароны з боку Казахстану. Гэта частка пастаўкі па кантракце на 1 000 000 еўра. І мы глядзелі ў гэтыя дакументы, думалі, што там можа быць не так, і звярнулі ўвагу, што на мокрых пячатках, якія нібыта ставілі дзяржаўныя органы і кампаніі-пастаўшчык, заўважныя пікселі. А подпісы кіраўніка польскай кампаніі неяк на наша вока выглядалі настолькі падобныя, што аж прям ідэнтычныя. Тут у нас ужо зарадзіліся падазрэнні, мы запрасілі 2 прафесійных графічных дызайнераў і папрасілі іх прааналізаваць дакументы і сказаць, што яны думаюць пра пастаўленыя на іх пячаткі і подпісы. А пакуль яны працавалі з дакументамі, мы паразмаўлялі з тымі, хто гэтыя пячаткі і подпісы павінен быў ставіць. Спачатку звярнуліся да прадаўца казахстанскай кампаніі Nur Elektro. Хоць на момант падрыхтоўкі матэрыялу фірма ўжо падала на ліквідацыю, у нас атрымалася паразмаўляць з яе былым юрыстам. Смотрите сразу по печати. Да, это подделка, стоит Айджанов
такой нет печати. То есть она вся сделана один в один, но где написано БИН, под названием БИНом стоит фамилия и инициалы. У нас такой печати нет. Потом, а сама подпись прям сделана на компьютере. То есть такой ручки нет, чтобы скран выходил. Але як же контракт и оплата? Даже финансовых не было средств по такой сделке. Не то, что товара. Соответственно, не было денег, не было сделки. Здесь все понятно. То есть ваша компания, то есть компания, которую вы представляете, Нурэлектро, никогда не поставляла полисад в Польшу для компании PLRBL. Да, все верно. Никогда не поставляла. С такой продукцией мы не связывались с полисадом. То бок юрыст казахстанской компании Нурэлектро Арман Тулиевич сцвярджае, што пячатка фірмы была падробленая, а пастаўка ад 24 студзеня 23 году не магло быць, бо па ёй, паводле словаў юрыста, не было фінансавага разліку. Што ж на гэта скажа адваротны бок? Мы звярнуліся да былога выканаўчага дырэктара польскай кампаніі атрымальніка этого груза PLRBL Віталя Лешка. Ён апынуўся беларусам. І ягоныя подпісы стаяць на документах. Подпись не моя, эти документы вижу впервые. Буду обращаться в правоохранительные органы с целью получения информации о подделке моей подписи на документах, которые фигурируют. А как вы могли быть на должности исполнительного директора компании и не подписывать никаких договоров на поставки? Так как поставками я не занимался, соответственно, и договоров я никаких не заключал. Што ж атрымліваецца? Юрыст казахстанскай кампаніі пастаўшчыка Нурэлектр сцвярджае, што дрэва польскай кампаніі PLRBL па кантракце не адпраўлялі, а подпісы і пячаткі падробленыя. Былы выканаўчы дырэктар польскай кампаніі PLRBL таксама заяўляе, што подпісаў гэтых не ставіў. Што ж гэта за подпісы і пячаткі на дакументах? Адказ мы паспрабавалі атрымаць у графічных дызайнераў. Я более чем уверен, что невозможно подобрать один цвет чернил для печати и один такой же цвет ручки для подписи. Это просто нереальное что-то. Вот это однозначно подделка. Это отсканировано, вырезано с другого документа. Это видно по наличию вот этого растра, который мы видим вокруг букв, вот этих точек. При нормальной печати этого не будет. То же самое касается подписи. Она вся в растре. Когда мы расписываемся ручкой, никаких вот этих точек нету. Это где-то была поставлена подпись, потом отсканирована, распечатана, где-то отсканирована, распечатана и вставлена уже сюда, в фотошопе том же. 10-я страница. Здесь то же самое, кстати, касательно печати. Можно отдалить и увидеть, что это не ровный круг. Сейчас примером приведу, что такое ровный круг. И зальем его цветом каким-нибудь, например, цветным, чтобы сразу наглядно показать, насколько он может отличаться. Вот мы сразу видим, что есть зазоры, искажения, да, и данный круг, он не симметричный. Чтобы подогнать, надо ее сузить, повернуть, а это уже заставляет нас задуматься, а действительно ли это оригинальная печать и ее подлинность. То же самое касается самой росписи, вот этой аббревиатуры из 3 букв, которая из раза в раз повторяется одинаково. Имеет одинаковый угол поворота, одинаковый плюс-минус, скажем так, расстояние. То есть, а это, я считаю, очевидный задел на подделку. Для чысціні эксперименту мы попросили экспертаў параўнаць подпіс Віталя Лешыка ў нашай накладной і ў іншых дакументах дамовах з кампаніі Ульмас і Эторис, якія таксама ёсць у нашым распараджэнні. Вердыкт экспертаў: подпісы былога выканаўчага дырэктара PLRBL проста расстаўлялі па кантрактах пры дапамозе фотарэдактара. І з пячаткамі тое самае. Яны ідэальна супадаюць з дакумента ў дакумент і па форме, і паводле вугла нахілу. И видим полное совпадение, то есть один в один. Как бы человек ни старался, как бы он не хотел сделать печать ровной на всем документе, он все равно допустит ошибку. Погрешность в несколько градусов, там ракурс, все равно. То есть будет какое-то отличие. Грубая подделка. Допустим, что пячаткі кампаніяў на документах падробленыя, але акрамя іх на паперах ёсць і пячатка дзяржаўная Камітэту дзяржаўных доходаў Міністэрства фінансаў Казахстану. Няўжо ж яе сфальсификовали? Однозначно подделка. Она вся видно, что побита. Она отсканирована с другого документа плохого качества. Не было бы цветных вот этих вкраплений черных. Много цвета очень. Это не было бы при нормальной печати так. Просто был бы чистый цвет. И вот это видно, что подставлено отсканированное изображение, оно перекрывает напечатанную в данном случае пунктирную линию. Этого не может быть. Это наложение однозначно. Тут мы видим при
просто увеличение почти в 220%, что максимально нечитаемо. Если бы это была печать, она бы хоть немножко, но была бы повернута, где-то какое-то имело бы, может, чуть хуже отпечатку, то есть это 100% подделка. Калі пячатка Міністэрства фінансаў Казахстану на дакументах падробленая, гэта можа сведчыць аб тым, што тавар з Казахстану не вывозілі, у чым нас запэўнівае і юрыст казахстанская Нур Электра. На карысць гэтай жа версіі кажа той факт, што мы не знайшлі такой пастаўкі ў міжнароднай базе экспарту. Дык адкуль жа завезлі палісад у Польшчу? Па адказ на гэтае пытанне мы звярнуліся да кампаніі-перавозніка. Глядзім у накладную і знаходзім беларускага перавозніка фірма Галарда. Мы вось звязаліся і прадставіліся з супрацоўнікамі польскай фірмы ПЛ-РБЛ, таго атрымальніка, і патэлефанавалі нібыта з мэтай удакладніць інфармацыю пра пастаўку з нашых дакументаў. Супрацоўнік беларускай кампаніі нам адказаў: мы с Казахстана не везли, мы из Беларуси, их нам загрузили. Какие документы дали, вот такие дали, они мы везли. Как есть, так и есть. Мы честно везли, мы не ездили никакой Казахстан, мы документы не оформляли. То бок у кампаніі-перавозніку сцвярджае, што яны везлі палісад не з Казахстану, а з Беларусі. Ужо падчас перапіскі з прадстаўніком Галарда высветлілася яшчэ і тое, што ён добра ведае старшыню праўлення гэтай польскай кампаніі-імпарцёра ПЛ-РБЛ Олега Яновіча. Яновіч, паводле слова беларускага перавозніка, вінен яму грошы за пастаўкі для іншай кампаніі Яновіча з рэгістрацыяй Беларусі СО РБЛ. Нам РБЛ грошы вінная, Олег на сувязь не выходзіць. Мы не можам сказаць дакладна, з якога менавіта складу ў Беларусі адгрузілі дрэва для пастаўкі ў Польшчу, але можам выказаць здагадку, што са складоў акурат беларускага прадпрыемства СО РБЛ. Мы, вядома ж, звязаліся з гэтым Олегам Яновічам, кіраўніком і беларускай і польскай кампаніі, але размова не задалася. Приезжайте ко мне, я вам скидываю, не знаю, геолокацию, адрес там, где вам удобнее там в Минске встретиться, значит, в Минске встретимся, в Бобруйске, значит, в Бобруйске. Так приезжайте в Варшаве, Польшу. в Вы Варшаве. же соучредитель польской компании. Правильно? Соответственно, вы должны подчиняться и Нет, польской юрисдикции. У вас какое-то ошибочное данные. Ну, подождите, у вас партнер Азубин, который владелец компании польской ПЛ-РБЛ. Мария, еще раз, у вас очень много вопросов, которые я вообще не понимаю, с кем общаюсь. Я же не спрашиваю о ваших родителях, сколько у вас детей, есть ли у вас муж, какое образование вы получили, место работы. Так и вы я вас не Вообще, спрашиваю. что вы меня задаете или нет? Я не понимаю. Мы с вами друзья какие-то, или вы, может, моя любовница, а может, вы моя какая-то родственница. Вы отдаете себе отчет, какого формата вы задаете мне вопросы? Документы на пастаўку драўніны ў Польшчу, пра якія мы вам распавялі сёння, не адзіныя, якія трапілі да нас. Усё тая ж польская кампанія ПЛ-РБЛ у 2023 годзе працягвала заключаць дамовы на пастаўку ў еўразвяз тавараў кіргізстанскага ўжо паходжання. Верагодна, гэтымі таварамі была драўніна, калі глядзець на інвойсы паставак за 22 год. Геаграфія паставак шырокая: Літва, Латвія, Славенія, Угоршчына, Францыя, Нямецчына, Бельгія, Чэхія, Эстонія. І заўважце, у гэтым пераліку Літва, якая, як я казаў на пачатку, пасля нашага апошняга расследавання цалкам перакрыла імпорт з Беларусі да сябе кіргізскай драўніны, але цяпер яна паступае туды праз Польшчу. Тое ж самае з Латвіяй. Пасля нашага апошняга расследавання яна перакрыла імпорт да сябе кіргізскай драўніны, але цяпер яна працягвае паступаць туды ўжо праз Польшчу. Правда, аб'ёмы імпорту кіргізскай драўніны значна меншыя, чым казахскай. Агульны імпорт дрэва з Кіргізстану ў еўразвяз летась скараціўся амаль удвая у параўнанні з папярэднім годам, з 14 мільёнаў еўра да 8 мільёнаў еўраў, але імпорт у Польшчу захаваўся на ранейшым узроўні – 1 200 000 еўра. Магчыма, у схеме абыходу былі задзейнічаныя таксама і фірмы-пасярэднікі. Напрыклад, ПЛ-РБЛ заключила дамову на пастаўку з такой фірмай Дезіс у Кіргізстане, а ўжо ў студзені 23-го прадавала тавар літоўскай кампаніі Эторіс. У лютым і сакавіку 23-го года ПЛ-РБЛ купляла тавар ужо ў польскай Піліна Павел Біслюк, якая рабіла закупы ў той жа кіргізстанскай кампаніі Дезіс у красавіку 23-го. Адна цікавостка: у літоўскай Эторіс і польскай Піліна адзін дырэктар Павел Біслюк. І амаль ва ўсіх інвойсах паставак дрэва польскай ПЛ-РБЛ іншым еўрапейскім кампаніям на мільёны еўра паходжанне дрэва пазначалася як кыргызстанскае. Дарэчы, нашы эксперты па графічным дызайне прааналізавалі і кантракт з літоўскай Эторіс, і подпіс былога выканаўчага дырэктара ПЛ-РБЛ Віталя Лешыка там таксама апынуўся падробленым. На гэтым настойвае, дарэчы, і сам Лешык. Азначым, што польская кампанія Піліна Павел
Беслюк у 23 годзе пастаўляла фанеру з Расіі па даручэнні казахстанскай кампаніі «Казфанера» у Польшу, хоць расійская фанера забароненая да ўвозу ў Еўразвяз. А таксама рабіла пастаўкі з Расіі ў Бельгію. Звесткі аб пастаўках мы знайшлі ў базе сусветнага экспарту. Апрача таго, у нас апынулася дамова пастаўкі за 22 год паміж кыргызстанскай кампаніяй ЧРК Бішкек і польскай кампаніяй ПЛ РБЛ на паўмільёна еўра. ЧРК Бішкек ужо трапляў у поле зроку БРЦ як магчымы дастаўца пад санкцыйныя драўніны ў Еўразвяз. Уладальнік кыргызстанскай кампаніі Усевалад Лябецкі былы беларускі вайсковец, які мае дзейны бізнес у Беларусі. ЧРК Груп. Гэтая кампанія гандлюе запаснымі часткамі для авіяцыі, аварыйна-выратавальнымі і іншым абсталяваннем, у тым ліку для баявых машын МТЛБ і гусенічных цягачоў ГТТ і ГТС. ЧРК Груп гандлёвы прадстаўнік Лімбаха, якая вырабляе рухавікі для авіяцыі і беспілотных апаратаў. Што маем у выніку? Па-першае, нягледзячы на тое, што імпорт драўніны з практычна бязлеснага Казахстану апошнія 2 гады небывала расце, нашае расследаванне паказала, што не ўсё гэта дрэва казахстанскае, а частка яго дакладна з Беларусі. Аднак мы не можам сказаць, наколькі гэта значная доля. Каб разлічыць яе, неабходна атрымаць і праверыць усе мытныя дэкларацыі на казахстанскую драўніну, якая паступае ў развяз, і прааналізаваць іх гэтак жа, як і ў нашым выпадку. А атрымаць такія дакументы няпроста. Па-другое, і самае важнае, як апынулася, каб правесці ў Польшчу падсанкцыйнае дрэва з Беларусі, можна ўжо не выдумляць складаныя схемы, якія мы расследавалі ў 22 і 23 годах. Дастаткова цяпер проста асвоіць умоўны фоташоп на аматарскім узроўні. Гэта куды прасцей, хутчэй і танней. Выпадак, выкрыты журналістамі, паказвае, як лёгка абысці санкцыі. Хоць гэта павінна быць задачай не журналістаў, а адпаведных службаў. Разам з дэпутатам Сейма Мацеем Канечным мы звернемся ў МУС і адміністрацыю для праверкі працэдураў, звязаных з санкцыямі. Мы павінны быць упэўненыя, што правілы строга выконваюцца, а мяжа ў пытанні перавозкі тавараў, якія падпадаюць пад санкцыі, на замку. Значны рост імпарту драўніны за апошнія 2 гады з Казахстану адзначылі і ў польскай гандлёва-прамысловай палаце дрэваапрацоўчай прамысловасці. Гэта можа сведчыць аб абыходзе санкцыяў з боку Расіі і Беларусі, адказаў прадстаўнік ведомства Пётр Гарстка на запыт нашых калегаў з газеты «Выборча». Ён прывёў у прыклад фанеру, якую Казахстан ніколі не вырабляў, але за 2 гады стаў буйnym яе пастаўшчыком. Tak więc od momentu wprowadzenia sankcji otrzymywaliśmy sygnały różne od naszych firm członkowskich o pojawiających się ofertach wyrobów drzewnych w rażąco niskich cenach lub z gatunków, które mogły wskazywać na pochodzenie rosyjskie. Między innymi był to modrzew syberyjski. Są to informacje, które zostają nam przekazywane, one są nieoficjalne, bez dokumentów potwierdzających fakt zaistnienia takiego procederu. Jednak analizując import tych wyrobów drzewnych do Polski, z Białorusi, Rosji, Kazachstanu i Turcji, no to możemy zauważyć, że Kazachstan stał się głównym krajem, z którego docierała do nas część towarów, które mogły być objęte sankcjami. Пётр Гарстка дадаў, што ведомства, якое ён прадстаўляе, ужо звярнулася ў Міністэрства дзяржмаёмасці Польшчы, але там пакуль ніяк не адрэагавалі. Таксама мы высветлілі, што ў 23 годзе дрэва ўжо з Кыргызстану працягвала ехаць у Еўразвяз праз Польшчу і нават пастаўлялася ў Літву, якая яе заблакавала на беларускай мяжы. Хоць па факце, як мы ўжо пісалі ў мінулым расследаванні, дрэва з Кыргызстану было беларускім. Ну і ў завяршэнне яшчэ адзін важны момант. Нават калі дапусціць, што ўвесь лес, які ўвозіцца з Казахстану ў Еўразвяз, беларускі, то гэта ўсё роўна толькі каля 10% ад таго, што Беларусь экспартавала ў Еўразвяз афіцыйна, да санкцый. То бок нейкі эфект санкцыі, падобна, ўсё ж маюць. А ў дачыненні да схемы абыходу, у тым ліку пасля журналісцкіх расследаванняў, улады краінаў захаду часам уводзяць дадатковыя механізмы кантролю. Мы накіравалі запыты аб правядзенні праверкі ў дачыненні да польскай кампаніі ПЛ РБЛ і яе ўласнікаў у Міністэрства ўнутраных спраў, памежны камітэт, МЗС, мытны камітэт, Міністэрства фінансаў Польшчы, а таксама Міністэрства ўнутраных спраў і мытны камітэт і Міністэрства фінансаў Літвы. Апрача таго, мы спыталіся, як адбываецца праверка накладных на прадмет падробкі на мяжы і ці будзе створаны механізм, які спросціць дадаванне новых кампаніяў і фізічных асобаў у санкцыйныя спісы. Пасля нашага звароту Літва распачала правяранне. МЗС і Дзяржкамітэт Польшчы адказалі, што пытанне абыходу санкцыяў знаходзіцца не ў іх кампетэнцыі. Мытны камітэт Міністэрства фінансаў даў разгорнуты адказ, які зводзіцца да некалькіх кароткіх тэзаў. Першае. Інфармацыя
Информация о проверках подпадае под падатковую таямніцу. Другое. Мытныя органы Польшчы не маюць фізічнай магчымасці кантраляваць усе мытныя дэкларацыі і ўсе рахункі фактуры. І наогул у Еўразвязе імкнуцца зараз да электроннага дакумента звароту, а не папяровага, і гэта, маўляў, павінна дапамагчы это кантраляваць. Ну і нарэшце, фармаванне санкцыйных спісаў адбываецца непасрэдна ў Міністэрстве ўнутраных спраў Польшчы, і спрасціць гэтую працэдуру можна будзе толькі пасля змены законаў, але гэта па-за кампетэнцыі мытнага камітэту. Ну а Міністэрства ўнутраных спраў Польшчы таксама пачало праверку па гэтым кейсе, але ад каментароў пакуль адмовілася. На гэтым у нас сёння ўсё. Ставце лайкі і падпісвайцеся, калі вам гэта бяспечна. І вялікі дзякуй нашым патронам, якія вельмі дапамагаюць нам рабіць нашае расследаванне. З вами быў Станіслав Вашкевіч. Да сустрэчы.